гораду Полацку больш за 1100 гадоў. У Беларусі няма больш слаўнага места. Полацк – самы старажытны горад у краіне, сталіца першай беларускай дзяржавы. Перажыў пакручасты гістарычны лёс ад буйнейшага горада Вялікага княства Літоўскага да сённяшняга раённага цэнтру. Войны, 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 найбольш з Расеяй, разбуралі даўняе гарадское асяроддзе, але не змаглі яго цалкам знішчыць. Гісторыя ў Полацку жыве, яна паўсюдна, яна атачае людзей і ўплывае на іх свядомасць. Полацк ва ўсе часы быў, ёсць і застанецца месцам нараджэння выбітных беларусаў. Чалавек даволі лёгка змяняе сваё асяроддзе, месца жыхарства, раёны, рэгіёны, кантыненты. Біялагічны від Homo sapiens засяліў усе куточкі зямнога шара за выключэннем Антарктыды для жыцця занадта суворай. Пакуль. Але вядома таксама, што чалавек эмацыйна звязаны з мясцінай, дзе ён нарадзіўся і вырас, і развітанне з ёй праходзіць часта балюча. А яшчэ вядома, што атачэнне фармуе ці прынамсі істотна ўплывае на фармаванне чалавека як асобы. Тым больш, калі чалавек эмацыйна адораны і схільны да творчасці. Пра гэта напісаныя незлічоныя навуковыя працы, але без іх ведаю, што пакуль ёсць мая вёсачка Лупачы над ракой Шчарай і любы момант магу туды паехаць, то буду трымацца на гэтай зямлі і змагу нешта ствараць. Ад Полацка пачаўся свет, напісаў Рыгор Барадулін, ад Полацка пачаўся таксама Владзімір Арлоў. Можна здагадвацца, што гэта месца непасрэдна паўплывала на яго сталенне, фармаванне як асобы, як творцы. Але тут найбольш цікавыя дэталі. Як гэта адбывалася, як гэта адлюстравалася ў памяці самога героя. Як фармавалася жыццёвая повязь Полацак-Арлоў, Арлоў-Полацак. Што значыў і што значыць гэты горад у жыцці і творчасці паэты. Якія найбольш яскравыя дзіцячыя ўспаміны адпечатаваліся ў памяці. Ці звязаны паміж сабой дзяцінства ў горадзе з тысячагадовай гісторыяй і імкненне вучыцца на гісторыка. Вось пра гэта і пагаворым. Пра Полацак і Арлова, пра Арлова і Полацак. Вырашальным чыннікам узлёту Полацка, як эканамічнага, так і палітычнага ў развітым сярэднявеччы, стала размяшчэнне на буйнейшай гандлёвай дарозе тагачаснай Еўропы, знакамітым шляху з варагаў у грэкі. Полацк абслугоўваў і кантраляваў значную частку гэтага шляху, у тым ліку водападзелы між балтыйскім і чарнаморскім воднымі басейнамі. На вялікім міжнародным гандлі фундавалася багацце, слава і веліч Полацка. Магутная дзяржава, супернік Кіева, сабор Святой Сафіі, адзін з трох ва ўсходнеславянскім свеце, цэнтр пісьменніцтва і асветы, Всеслаў Чарадзей, Еврасіня Полацкая, Лазар Богша. У літоўскі перыяд беларускай гісторыі Полацак быў буйнейшым горадам Вялікага княства Літоўскага на ўсходзе. Ажно да маскоўскага пагрому, арганізаванага царом Іванам IV, па-расейску званага Грозным, а па-беларуску жахлівым. Усе гістарычныя эпохі пакідалі па сабе сляды на абліччы горада. Сафійскі сабор узарваны зноў жа расейскім царом Пятром I, але адноўлены ў стылі барокка. Полацкая школа мураванай архітэктуры 12 стагоддзя, ад якой ацалела адно Спаса-Преабражэнская ці Еўфрасінеўская царква з унікальнымі фрэскавымі роспісамі. Архітэктура літоўскага перыяду з галоўнай дамінантай касцёлам святога Стэфана, разбураным камуністамі ў 1964 годзе. Будынкі езуіцкага калегіума, у якіх сёння месціцца Полацкі універсітэт. Паданні пра сістэму падземных хадоў пад старым горадам надзіва аказаліся праўдзівымі. Полацак, нягледзячы на раны, нанесеныя войнамі і дзейнасцю камуністаў, захоўвае сваю гістарычную аўру, будуе музеі і помнікі і нараджае выбітных беларусаў. 25 жніўня 1953 года у Полацку нарадзіўся Владзімір Арлоў, які правёў тут дзіцячыя і юнацкія гады
і памятае горад, яшчэ не пабураны камуністамі. Беларусам не трэба занадта дэталёва прадстаўляць Владзіміра Арлова, выбітнага творцу у сучаснай беларускай літаратуры. Я б сказаў бы, што Арлоў з'ява ў культуры Беларусі і з'ява ў найноўшай беларускай гісторыі, пісьменнік, паэт, гісторык. І сёння мы якраз будзем гаварыць пра гістарычныя аспекты. Якая сувязь паміж Полацкам, адкуль паходзіць Владзімір Арлоў, і станаўленнем яго к творцы? Ці быў бы творца Арлоў такой іпастасі без старажытнага горада Полацка? Калі ты нараджаешся ў Полацку, на верхнім замку, у радзільні насупроць Сафійскага сабору, калі вокны палаты, адкуль твая мама Марія ўпершыню паказвае цябе твайму тату Алексею і страшнаму, велізарнаму навакольнаму свету, калі гэтыя вокны выходзяць на вежы Святой Сафіі, усё гэта праграмуе, безумоўна, твой лёс. Калі я крыху падрос, безумоўна, як і у полацкіх хлопчукоў у розныя гады, у розныя стагоддзі былі пошукі падземных хадоў, якія нібыта у сярэднявеччы злучалі полацкія манастыры і храмы. Я цяпер перакананы, што існаванне разгалінаванай сістэмы сутарэнняў, лёхаў пад Полацкам – гэта гістарычны факт. Калі казаць пра нашы з сябрамі пошукі, то мы у 60-е гады, спусціўшыся пад сабор Святого Стэфана, які тады яшчэ ўпрыгожваў горад, хоць і знявечаны, маглі прайсці сотню-паўтары крокаў да таго моманту, калі ход быў завалены зямлёй. Спусціўшыся ў сутарэнні пад Багаўленскім саборам, мы ішлі тых самых 100 крокаў у бок Дзвіны, далей лёха была затопленая вадой. А раптам менавіта там, як лічыў Вацлаў Ластоўскі, мы знойдзем бібліятэку Сафійскага сабора, якая знікла ў часы інфлянскай вайны. Раптам там знойдзецца неацэнны полацкі летапіс. Я ведаю, што вся твоя творчасць з Полацкам звязаная. Весь час вяртаешся. Таямніцы полацкай гісторыі вытрымалі колькі выданняў? Напэўна, 7 ці 8. Нават цяжка палічыць. Аўдыакнігі. Все мы зачытваліся яшчэ з 90-х гадоў. Калі вярнуцца да таямніцаў, якія я задоўга да кнігі з сваімі сябрамі дзяцінства спрабаваў адкрыць, то, безумоўна, апроч пошукаў полацкіх падземных хадоў, мы займаліся пошукамі скарбаў не толькі пад зямлёй, але і на зямлі. Хтосьці удавалася сапраўды знайсці там недзе на будоўлях, а часам нават на гародзе каля роднага дома, але найлепшай шукальніцай скарбаў была Дзвіна. Пасля кожнай паводкі, недзе каля Сафіі, каля Багаўленскага сабора, кожны з нас знаходзіў некалькі манет. І так склалася мая невялікая, але неверагодна дарагая для мяне калекцыя нумізматычная, якую я кожную суботу, вярнуўшыся са школы, раскладаў на століку, дзе рабіў хатнія заданні. Я раскладаў гэтыя манеты, углядаўся ў профілі валадароў старадаўніх, углядаўся ў рыцараў конных, якія былі на некаторых манетах, і выяўляў у крыві і плоці ўжо гэтых князёў, каралёў, гэтых рыцараў, чуў звон мячоў на бітвах, на рыцарскіх турнірах. І самай улюбёнай маёй манетай была манета з такім ганарлівым профілем валадара на адным баку, на аверсе, і на реверсе быў якраз рыцар конны, а з узнятым над галавой мечом. Дзякуючы гэтай манеце гісторыя увайшла у, можна сказаць, у маю кров і плоть. Плоть і кроў. А скажы, а вот Спаса-Преображэнскі сабор, вот это 12 стагоддзя, якія ўспаміны? Мы жылі вельмі недалёка ад Спаса-Ефрахінеўскага манастыра. І я добра памятаю, таму што это была падзея для Полацка, як яго, часы савецкай улады, на пачатку 60-х гадоў чарговы раз зачынілі. Першы раз яго зачынялі ў 20-е, у гады Другой сусветнай ён аднавіў сваю дзейнасць. На пачатку 60-х яго зноў зачынілі, манашак пагрузілі ў такую крытую машыну
і павезлі ў Жыровічы. Типа чорны варанок. Даведаўся, ну, такі накшталт. Але 3 манашкі нейкім дзівам з Божай дапамогай пазбеглі гэтай высылкі, схаваліся. І яны спачатку хаваліся, жылі па дамах вернікаў, напэўна, а потым на іх проста махнулі рукой, і яны выйшлі, можна сказаць, з гэтага падполля, яны пачалі з'яўляцца на полацкіх вуліцах. Каля крынічкі, што б'е, это дзіва таксама полацкая, б'е не недзе ўнізе, а на гары каля Сафійскага сабора. А яны апавядалі пра Бога, пра святых, пра якіх нас вучылі, што іх няма ў школе. 60-е гады. Так, калі я быў школьнікам. І упершыню ад гэтых манашак мы пачулі пра святую Ефрасінію, якая апекуецца нашай зямлёй Полацкам, і пра нейкі жыватворны крыж, які вернецца на радзіму ў Полацк, калі людзі вернуцца да Бога. Это таксама той сюжэт з майго дзяцінства, які вельмі паўплываў на мой светапогляд, на маё светабачанне, светаразуменне, светаўяўленне. Яшчэ ведаю, што тое, што Полацк ператварыўся, ўжо ператвараецца далей у горад-музей, горад помнікаў, таксама твой удзел. І пра гэта яшчэ адна моя кніга, якая ўжо таксама выйшла не першым выданнем. Ад Полацка пачаўся свет, наш беларускі свет, наш беларускі космас. У Полацку, на жаль, толькі адзін помнік Францішку Скарыну. А калі казаць пра гістарычных асобаў, я марыў пра тое, што ў нас будуць помнікі Ефрасіні Полацкай, князю Всеславу, чарадзею, Сімеону Полацкому. І вот цяпер каля іх сотні турыстаў кожны дзень бываюць. Тады я яшчэ нават і не марыў пра тое, што каля Сафійскага сабора паўстане велічны помнік, створаны вот летась маім сябрам, скульптарам Владимиром Піпінам, Полацк, калыска беларускай дзяржаўнасці. Это ўжо 5-й помнік, звязаны з полацкім княствам. 5,5-метровая это ладдзя з выявамі нашых першых княгінь, князёў, з выявамі знакавых помнікаў нашай архітэктуры, наша мастацтва. Я быў шчаслівы, калі ў Сафійскім саборы ўжо ў гэтым стагоддзі адбывалася цырымонія урачыстай перадачы ключоў ад карпусоў былой езуіцкай акадэміі калегіума. Яны тады належалі Міністэрству абароны, і вот гэтыя людзі ў форме перадалі сімвалічны ключ кіраўніцтву Полацкага дзяржаўнага універсітэта. Полацак неверагодна гістарычнае месца. Пасля доўгага перапынку пачаў тут часцей бываць у апошнія некалькі гадоў і быў прыемна здзіўлены, бо не ўбачыў тут тыповага беларускага райцэнтра з яго нехлямяжнасцю, прыкрытай у цэнтры пафарбаванымі фасадамі і бетоннай пліткай. Наадварот, Полацак успрымаецца як горад помнікаў і музеяў. У адзін з прыездаў летам 2018 года налічыў ажно 5 помнікаў, звязаных з сярэднявеччам менавіта з першай беларускай дзяржавай полацкім княствам. Помнік крывічам, князю Всеславу чарадзею, асветніцы Ефрасіні Полацкай, дойліду Іанну і апошні па часе пастаўлены ў 2017 годзе помнік першай беларускай дзяржаўнасці. На ўсёй прасторы ўсходняга славянства ў сярэднявеччы менавіта з Полацка выйшла найбольш праслаўленых знакамітых асобаў. І гэта аб'ектыўна выснова, бо гэтых асобаў праславілі не ўласна полацкія летапісы, якія да нас не дайшлі, а летапісцы іншых, часта канкурэнцыйных цэнтраў, найперш Кіева. Трагічная князёўна Рагнеда X стагоддзя, князь Усяслаў чарадзей з XI, святая Ефрасіня Полацкая, дойлід Іан, ювелір Лазар Богша з 12 стагоддзя. І ў наш час Полацак працягвае выводзіць у свет знакамітых беларусаў, вось як Владимира Орлова, а ўсіх і не пералічыць. І на нас ляжыць адказнасць, ляжыць задача захаваць, перадаць нашчадкам эту непаўторную гістарычную атмасферу, гістарычную магію Полацка. Зараз горад перажывае не найлепшыя часы. Пазбаўлены пасады кіраўнікі, якія спрыялі беларускасці. Горад пазбыўся адмысловага гарадскога статусу, абніжаны да райцэнтра. Сумна, але ведаем, памятаем, што Полацк перажываў і горшыя часы. Перажыў Івана Жахлівага, Петра I, перажыў расійскі камунізм,
перажыве і Лукашенко.